Наш сябар вярнуўся. Наш маленькі, наш такі прывабны, наш такі прекрасны, прыгожы, які нас заўсёды катаў. Мы тебе вельмі любім і мы тебе пагуляем на іглачэлі, так? Ты не будзеш бурчаць? Ты ж бурчаў выдатна. Ой, а вы тоже таксама так становіцеся? Нічога сабе. Ну, вообще красавцы. Трэба браць на прыўюху. Такі уже файныя. Так, хто? А вось ты мурчыш цяпер. Я так і думаў, што будзе якая-небудзь такая сувязь музыкальная. А, у тебя еще маленький есть. Так ты